Бэйбус малянятам. Сёння, каб сабраць наш альбом з гербарыем, мы пойдзем у парк. Паглядзім, якія дрэвы зможам там пабачыць і якія лісцікі сабраць. Якое прыгожае, раскідзістае дрэва! Якія разнакаляровыя на ім лісцікі! Гэта дрэва называецца клён. Пойдзем далей. О, якое бялюткае дрэва, ажно іскрыцца! З белым ствалом і рысачкамі на ім. А завецца гэтае дрэва бяроза. Магутнае, каржакаватае дрэва. Якія жалуды на ім! Гэта дрэва дуб. Возьмем і дубовы лісцік у наш гербарый. І, канешне, жалуды. Яны ж такія файненькія. Глядзіце, а на гэтым дрэве ўжо не жалуды, а чырвоныя ягады ў гронках. Гэтыя ягады вельмі любяць птушкі, а называецца яно рабіна. Ой, а што гэта за шарыкі такія карычневыя бліскучыя? Знаходзілі такое? Што гэта? Гэта каштан, сапраўды. Калі пройдзем у глыб парку, мы можам пабачыць зусім іншыя дрэвы. Глядзіце, якое высокае, стромкае дрэва, а замест лісця ў яго іголкі. Часам мы можам знайсці галінку, абарваную ветрам. Гэта сасна. Возьмем у наш гербарый. Паглядзім, якія яшчэ дрэвы растуць у парку. О, а гэта дрэва вы, безумоўна, ведаеце. Кожны Новы год мы яго ўпрыгожваем, возім карагоды вакол яго, а называем мы гэтае дрэва ялінка. Які прыгожы ў нас быў дзень, і колькі цудаў мы назбіралі. Засталося толькі зрабіць наш гербарый. Гэта магутнае дрэва мы ўжо ведаем. Гэта дуб. Дзе яго лісцік? Так, правільна, з такімі хвалістымі краямі. Наступнае дрэва высокае, з іголкамі. Гэта сасна. Адшукаем галінку сасны. Выдатна, з доўгімі іголачкамі. Памятаеце, што гэта за дрэва? Каштан, а лісцік яго нагадвае кветку. Дрэва з белым ствалом і рысачкамі на ім. Бяроза. Лісцік у бярозы, як ромбік, зусім невялікі. А гэта невялікая, з чырвонымі ягадкамі, якія любяць птушкі. Называецца рабіна. І лісцік у яе незвычайны, складаецца са шматлікіх маленькіх лісцікаў. Застаўся ў нас адзін лісцік. Гэта лісцік клёна. Засталося падпісаць клён. Рабіна. Бяроза. Каштан. Сосна. Дуб. Яліна. Які чароўны восеньскі гербарый у нас атрымаўся. Дрэвы. Бэйбус малянятам.